3 тыдні таму была ОБТ бясплатная, ОБТ Diablo 4. Я вырашыў у апошні дзень, не ў апошні, прадапошні дзень яе пагуляць. Слухай, гэта вельмі складана неяк апісаць, таму што я табе, дарэчы, кідаў скрыны з падзямеллю, вельмі цудоўна зроблены, ўсё цудоўна, як яно пафарбована, ўсё гэта просто цукерка. Не тое, як у трэці Diablo, так? Не, гэта ўвогуле не тое, але быў дагэтуль нейкі скандал аб тым, што распрацоўнікі накацілі нейкі жоўты фільтр на гульню, і там ўсё такое вау, ведаеш, усімі колерамі весёлкі. Яны такія фанаты адразу выжабяцалі, што не будзе як трэця. Чаму гэта як трэця выглядае? Але на ОБТ было ўсё цудоўна, што датычыцца толькі колеру. Вось. Былі шмат праблем адразу было з тым, што вялікія чэргі на ўход в ігру гульню, але калі я гуляў, усё было добра. Ну, то бок менш за хвіліну чакання і ўсё. Мабыць, гэта таму, што ўжо прайшло некалькі дзён ОБТ? Не, там ОБТ было выходнае толькі і ўсё. Так. А дагэтуль было зачыненае бета-тэставанне. І гэта так дзіўна, што Blizzard такая маленькая, ведаеш, індзі-кампанія, якая не можа падлічыць, колькі ім трэба мощнасцей серверу. Кожны раз, рэальна, каб людзі не чакалі па гадзіне. Вось. І я, калі зашоў на ОБТ, я чакаў таго, што будзе тое ж самае, але не, менш за хвіліну, і за ўвесь час маёй гульні ні разу не выкінула з гульні. Я такі... Добра, з гэтым усё зразумела. Мінусы падзямелля. Потому што ўсіх падзямель, я не ведаю, там далі пагуляць толькі першы акт. Я просто ўспамятаў... Мелагічна. Я просто вспамятаў той срач у канале першага гікаўскага. Ці што, падпісвайцеся? Лепшыя навіны ў гэтай гульні, як мы казалі. Так вось, лёхі зроблены ў першым акце, я не ведаю, як там будзе далей, у першым акце яны зроблены вельмі аднатыпова, таму што у цябе ёсць нейка... Слухай, ну у другой Diablo таксама так было, там максімальна падобныя былі лёхі. Я б не сказаў, бо я зараз, вось, я гуляю ў другую Diablo. Просто ты заходзіш вось у падзямелле, ёсць дзвер, табе яе трэба неяк адчыніць. Ці табе трэба дабыць 2 крысталы, ці 2 ключы, ці забіць 2 монстраў, ці яшчэ нешта. І яны ўвесь час знаходзяцца, вось, стаіць дзвер, з 2 бакоў гэтыя аб'екты, пачвары ці яшчэ нехта. І кожная, я такі, гэта сумна. Яшчэ дадалі нейкія, як яны гэта назвалі, падвалы, куды ты заходзіш, там просто маленькая такая арэна, там некалькі пачвар, ты іх забіваеш і ўсё, і выходзіш. Слухай, лепей яны бы загадак добавілі якіхсьці. Ведаеш у духе Зельды, каб можна было падумаць і параскінуць мозгамі. Я зараз перапраходжу Зельду Breath of the Wild, ужо не ведаю, 3-й раз, мне здаецца, я ее перапраходжу у рэжыме майстара. Калі ведаеце ці не ведаеце, калі ты набываеш DLC да Зельды, у цябе з'яўляецца рэжым майстара. І гэта рэжым, які Зельду ператварае ў Dark Souls, цалкам, таму што цябе забівае кожная пачвара з аднаго тыку, і мне вельмі падабаецца. Вось я так хайпую, чакаю Tears of the Kingdom. Я так хайпаваў Hogwarts Legacy. Так, і вось гэта моя вялікая памылка была хайпаваць Hogwarts Legacy, таму што ты зараз гуляеш Hogwarts Legacy? Я вось нагуляў 30 гадзін у яе, і пасля гэтага просто ні разу не адчыняў. Мне не хочацца, я не хочу яе далей праходзіць, мне не цікавы сюжэт, мне не цікавы гэтыя квесты, таму што яны ўсе максімальна плоскія. Не ведаю ввогуле, навошта гэта ўсё. Навошта гэта гульня? Так. Ну вось і я зараз не хочу вельмі. Я нават не буду адразу набываць Diablo 4. Мне здаецца, я яе набуду, але праз тыдзень ці 2. Я адразу набуду Tears of the Kingdom, і я набуду сябе калекцыёнку, таму што я ўжо ў геймруме прыглядзеў яе. З вілкай? Не, там з вілкай гэта самая максімальная камплектацыя, а я даглядзеў сябе просто там стилбук,
сама Зельда і ведаеш яны вось як у Metroid тое што ты мне набываў на дзень народжання, у них там жалезная скрынка для картриджа. Ну вось неяк так што я пакуль што пачакаю, што там атрымаецца, бо зараз вельмі шмат навін пра Endgame, Diablo 4 з'явілася, і пакуль гэта выглядае як мабільны дадатак. Вось ты такі, ну неяк не. Неяк сумна. Так, маленькія Blizzard. Невялічкі стартап. Так. Як і заўсёды. Кампанія Дупалазу, як мы яе празвалі у якісьці момант. Я пераслухаваю некаторыя выпускі нашага падкасту, каб зразумець, дзе мы па гуку дрэнна робім, дзе мы па дэманамікі дрэнна робім. Я учора слухал ці 12, ці 13, вось дзе была кантора Дупалазу. Мы столькі рэчэй перасталі рабіць у першым гікаўскім. Просто я паслухаў, мы там просто каждые 2 хвіліны заклікаем подпісацца на наш телеграм-канал і так далее. А зараз усё змянілася, мы сталі больш сумнымі і так далей. Ну слухай, час такі. Пакуль. Спадзяюся, ўсё будзе добра. Ну што, сябры, прывітанне, першы гікаўскі у студыі у 30, які 6? 6. Вось. Хацім вам нагадаць, што у нас ёсць цудоўны тэлеграм-канал, на які можна падпісацца. У нас таксама ёсць цудоўны Patreon, вы нам можаце занесці грошы і дапамагчы нам далей выпускаць падкасты. Алексей, а што там ёсць у вас на Патрэёне? Даже на голас зал. У нас там ёсць цудоўнейшы эксклюзіўны падкаст, які называецца «Замяніць расстрэлам». А што же там яшчэ ёсць? Там ёсць першы выпуск падкасты, першы наратыўны, які азвучыў Ягор Камбэх, у якім ёсць акторы і на якія у нас вельмі вялікія планы. Які ты зноў мяне цягнуў супраць маёй волі. Ну я, вядома, я не пытаю ніколі, навошта гэта ўсё? А ты мне уцягнуўся. Што ты робіш зараз для гэтага падкасту? У планах у мяне сесці і пісаць тэкст по Life is Strange. Ну, то так. І я даже ведаю акторку, якая будзе нам гэта ўсё агучваць, але гэта пакуль што застанецца у... Цікава, нават я не ведаю. Так, вось, робім першы наратыўны. Я не магу сказаць, што ён першы па сваёй сутнасці, таму што, як ты мне сёння сказаў, ёсць іншы наратыўны падкаст, які я не лічу наратыўным, але ён добры. Далей, мабыць, будзе цікава. У нас там ёсць сквозны сюжэт ад падкасту к падкасту, дзе у нас ёсць мір антыутопія. Вось, і калі вам цікава, можаце далучыцца да Патрэёна паслухаць, а калі не, гэта выйдзе, мне здаецца, праз некалькі месяцаў усё, таму што... Праз некалькі месяцаў? Я хачу адразу зрабіць цалкам. Вось у мяне ёсць гэтая тэма яшчэ з тэлевізіі, як я працаваў, у мяне пакетнае мышленне. Пачакай, ты зараз пра які з 3 кажаш? Ты кажаш пра наратыўны ці пра той, які мы пісалі? Пра наратыўны. Вось, я хачу адразу зрабіць пакет з 10 выпускаў, а потым уже выпускаць, таму што гэта, ну, там... сіла затраты на яго у чалавека часах вельмі вялікія. Напісаць адзін тэкст, гэта недзе гадзін 20 выходзе, потым яго вычытаць, потым яго адрэдактаваць, потым знайсці актораў, якія гэта будуць усё агучваць, знайсці актораў, якія нам запішуць нашу наратыўную частку з сквозным сюжэтам, гэта таксама вельмі складана. Дарэчы, ведаеш, хто у нас будзе ў нашым сюжэце прапагандыстам? Лёха IT-барада. І ён так вельмі неверагодна падыходзіць на гэтую ролю, і ён мне скідываў крыху запісу, і ён такі там вельмі брыдкі, таму што у нас галоўны рэферэнс на прапагандыста гэта был Салаўёў і Азаронак. І вось Лёха максімальна... Нічога сабе ты параўноўваеш. Максімальна папаў у свой вобраз і... Так, што, пагналі к навінам? Слухай, тут Xbox Game Pass за $1 скончыўся афіцыйна. То бок прапала магчымасць сабе набыць Game Pass за $1. Там ці што, калі ты толькі далучаешся да Game Pass, твоя першая падпіска каштуе $1. Вось, гульцы заўважылі, што Microsoft больш не прапануе аформіць гэтую падпіску з 26 сакавіка. Турцыя. Але я на Польшу падпісана. Ну я таксама. Ну слухай, там же знікла гэтая падпіска за
$1, але ёсць чуткі недзе ў Аргенціне, мне падаецца, з'явіліся скрыны таго, што ў іх дадаліся сямейныя аккаунты. Так. Я такі, ён там 26 евро каштуе. Ну, слухай, калі вас трое ці чэтвера, добра. Ну так. Галоўнае, каб прывязкі да Wi-Fi не было. Ну так. Там же яшчэ ёсць тэма, як у Spotify, там трэба з аднаго адраса ў першы раз зайсці. Ты выстаўляеш сабе адрас твой, і гэты адрас абавязкова трэба, каб быў у тым жа рэгіёне, дзе зарэгістравана твоя платежная картка. І гэта цалкам не разразумеў. Мы просто вось так скидываемся і набываем сабе сямейную подпіску для Spotify. Збірайцесь все разам у адным месцы, подписывайтесь. Там больш гэта зручна, таму што нас толькі двое яе набывае. Гэта ўсё роўна танней, чым набываць стандартную подпіску Spotify. І ў першы раз так я ездзіў на Журмуну, каб залагініцца з гэтага адреса. Ну, гэта звар'яцелая тэма, і я не ведаю, што... Слухай, зразумела, чаму гэта робіцца. Там же увогуле у Microsoft, калі глядзець, яны же зараз скасавалі тэму з тым, што можна запускаць эмулятары. Зараз можна запусціць эмулятар толькі праз рэжым распрацоўшчыка, таму што раней там хто заўгодна мог запусціць гэты эмулятар. Цяпер трэба плаціць 20 евро за тое, каб набыць сабе аккаунт распрацоўшчыка. І кажучы пра гэта, чаго яны скасавалі гэтую тэму? Nintendo, таму што Nintendo паскардзілася на Microsoft за тое, што ў іх ёсць эмулятар SNES, і праз яго на Xbox можна гуляць у старыя гульні. Бескаштоўна, дарэчы. Мне здаецца, што калі кіраўніцтва Nintendo усталюе сабе Windows і даведаецца, колькі там эмулятараў ёсць, яны звар'яцеюць просто скаргі пісаць. То так. Ты ж бачыў гэтую гісторыю з Microsoft, тое, што хлопец не мог актывіраваць Windows, патэлефанаваў у падтрымку Microsoft. І яму просто крак далі. Пірацкі. То і добра. Цудоўна. Я не з макасцю такіх праблем ніколі не бывае, дарэчы. Ну, слухай, тут праблема ў тым, што яна ў цябе адразу такая, вось, на табе. Ніякіх такіх крокаў улева, крокаў управа. Вось. Яна больш такая замкнутая у сабе, чым Windows ці Linux. Ось. Ну, з Linux там увогуле іншая тэма, таму што там трэба яго адразу... Асобны сусвет. Там трэба яго адразу усталяваць, і для шмат каго гэта вялікі квест чамусьці, таму што... І не спаліць ноут, як гэта я зрабіў. Ну, ты ж не праз гэта яго спаліў. Ну, я яго не спаліў, ён у мяне просто перестаў включацца ўвогуле. Ну, таму што у цябе загрузчык ад'ехаў. Я не ведаю ўвогуле, чаму праблема усталяваць сабе які-небудзь Arch Linux, таму што гайдаў да гэтага. Там тебе ўсе каманды распісаныя, як падлучыць усе рэпазіторыі, як накаціць дэшку, ну, дэешку сабе. Таму я вось, дарэчы, я вельмі сумую па Linux, таму што мне яго часам не хапае. Ну, там не трэба было прашыць мадэм, а мадэм трэба прашываць пад Linux было. Не ведаю чаму, просто такі вось лайняны мадэм. І ў гэты момант я патэлефанаваў чалавеку, у якога есть ноутбук на віндзе, кажу, давай я табе усталю Linux, а потым яго знесу. І я усталяваў на той момант Elementary OS. Дарэчы, Elementary OS лічу лепш, чым Ubuntu, таму што яе юзер-інтэрфейс, ну, у 10 разоў больш добры, нібыта, чым у Ubuntu з яго, што яго там зараз, у яго там кеды, асноўны гэта Unity. Кроксы. Ну, не KDE, а там ці у іх гном апошні, ці у іх там Unity. Ты ўвогуле не дупляеш, ўвогуле. Зразумела. Карыстайся Linux-ом, гэта вельмі, вельмі зручна. Добра, буду карыстацца на Mac Linux-ом. Вяртаючыся да геймпаса, ці будзе нейкая такая прапанова аб тым, што вось можа паспрабуйце бескаштоўна ўвогуле, бясплатна. Ну, паглядзім, конечно. Таму што альтэрнатывы пакуль яшчэ невядомыя. Возрадуйся. Я возрадаваўся ўжо. Слухай, ну я паглядзеў, такі, ну, гэта Зельда. Ну,
Не, слухай, там столькі магчымасцей дадалі. Я не разумею. Камбінаваць зброю. Так, давай спачатку 10 хвілін геймплея. Ці што за Kingdom так. Zelda? У мяне ёсць невялічкая тэорыя, я яе зараз не сустракаў у інтэрнэце. Мабыць, нехта з YouTube-блогераў ужо пра гэта казаў, але я просто не траплялася гэта на вочы. Ёсць магчымасць, што мы можам знаходзіцца ў гэтай гульне ў прошлым. Калі вы гулялі у Breath of the Wild, яна праисходзіць праз 100 год з моманту таго, як Ганан напаў на каралеўства. Вось. Дарэчы, слухайце падкаст першы наратыўны, увесь сюжэт Zelda Breath of the Wild там распаведжан вельмі добра. Вось, у мяне якая тэорыя. У нас вельмі шмат замутаў з часам у гэтай гульне. Мы можам пераматваць час, мы можам... Ну, там так, там я глядзеў, там хтосьці казаў, што гэта ці ў мінулым, ці ў будучыні. Так. Дакладна не памятаю. Мне здаецца, што ці часткай, ці паўнавартасна Лінк знаходзіцца ў мінулым. А вакол нас квітнеючае каралеўства Хайрул, і там ёсць шыіка, які робіць гэтыя машыны. Ты калі паглядзеў, там же крафт ёсць, і ты там, ну, там паказвалі, што можна змасцярыць плот нейкі, і самалют. І мы усталёўваем на гэты плот вентылятары, якія вось цалкам у стылістыкі шыіка зроблены. І мне здаецца, што ўсё ж такі гэта мінулае, і ў гэтым мінулым машыны шыіка ўсё яшчэ карыстаюцца вялікім попытам, таму што праз 100 год пра іх усе забылі, яны ператварыліся ў легенды. Вось. Там яшчэ з'явілася новая раса, акрамя шыіка Зена. Гэта можна зразумець, калі вы глядзелі. Это можна зразумець, калі вы глядзелі сліты артбук па Зельдзе, таму што у іх з'явіліся там новыя будынкі, які ў іншым стылі, не такія, як былі шрайны. Здаецца, што шрайнаў зараз не будзе, замест шрайнаў будзе нешта іншае, а нешта іншае гэта вот гэтыя летаючыя астравы, якія знаходзяцца недзе ў воздухе. І мне здаецца, што там таксама будуць нейкія галаваломкі, якія мы можам вырашаць. І так далее. Як і кожны Зельда. Так. Яшчэ у якісьці момант у гэтым трэйлеры Лінк прыгаў з гэтага вострава, і нібыта у Фортнайце, і вы сведаеш, калі вы прыгнеш у Фортнайце за аўтобуса, то ты некаторую частку моманту ты ляціш у паветры, і ты можаш разглядзець, што знаходзіцца пад табой. Вось Лінк так же сама выпрыгіваў, і я заўважыў там летаючы лабірынт. Калі вы гулялі ў Breath of the Wild, то там былі па вуглах карты знаходзіліся 4 лабірынты. 4 ці 3, я ўжо не памятаю, 3, здаецца. 3 лабірынта, якіх табе трэба было прайсці, каб набыць сабе сет берсерка. І вось я заўважыў такі же летаючы лабірынт. Здаецца, што гэта яшчэ будзе нейкая механіка ў воздухе. І, дарэчы, ўсё яшчэ 900p, 100%, таму што Зельду не падцягнулі да Full HD, таму што, ну, вядома, Switch. Switch гэта Switch. Switch гэта Switch. Вельмі чакаю, вельмі хайпую, буду набываць сабе. Мабыць, не буду браць на старце, возьму праз тыдзень ці праз 2, як з'явяцца грошы, і набуду сабе картридж з стилбукам, каб просто ён стаяў у мяне на полке. Мне у ім зацікавіла тое, што зброя можна камбінаваць яе з асяроддзем. Так. Там паказвалі, што на палку можна надзець камень. На палку можна надзець яшчэ одну палку, і будзе у цябе вельмі доўгая палка. Так, але мне вось цікава, а ці не з'явіцца там нейкія воргі, якіх трэба, ведаеш, пры нейкіх умовах забіць? Мабыць, і так, мы гэтага не ведаем. Вось гэта яшчэ адна механіка, якая мяне вельмі раздражае. Вось, я не ведаю, ці паломкі зброі яшчэ. Ці будзе адразу рэжым майстара. Калі ён будзе адразу, я адразу буду праходзіць Зельду ў рэжыме майстара, таму што гэта вельмі павышае ўзровень складанасці і робіць Зельду іншай гульнёй зусім. Вось як зараз праходжу Breath of the Wild, тыя механікі, якімі я карыстаўся у звычайным рэжыме і ў рэжыме майстара, яны вельмі адрозніваюцца. То бок, у гульне з'яўляецца цалкам больш стэлсу, у стэлс-сетаў адзежы з'яўляецца вельмі шмат не варыятыўнасці, а
Ну яны табе неабходны зараз. Калі ты гуляў у звычайным рэжыме, то стэлсіць можна было і без гэтых сетаў, а тут толькі так, і ты рыхтуеш зелля, якія табе дапамагаюць, гэта ўсё там розныя скрытаешкі камбінуеш. Гэта як ты гуляеш у Ведьмарэ на нормале і на складаным узроўні. Тое ж самае, бо мне здаецца, не шмат людзей выкарыстоўвалі ўсе гэтыя зелля на нормале. Мне здаецца, амаль што ніхто. Так. Таму што яны цалкам неверагодныя. Мне здаецца, што актыўнасць гэтых зелляў, то бок моц гэтых зелляў, іх падкруцілі ў рэжыме майстра, каб яны былі больш зручнымі. І ўвогуле цябе трэба больш смажыць ежы, ты больш задумляешся пра эфекты. Я вось, дарэчы, учора забіў першае чудзішча, першую пачвару Вана Борас, і файт з босам у Вана Борас, ён быў цалкам неверагодны. Ён складаней у разоў 100, мне здаецца, таму што я забіў яго з 10-го трая. Я колькі разоў я колькі 3 разы пачынаў гуляць у Зельду, но гуляў гадзін там 10-15, але я ніколі да боса не даходзіў. Ну, таму што... Я просто бегаў па свету і такі, ой... Таму што ты просто вандраваў. Так. Ну, гэта памылка. Ну, мабыць, ты просто не аўдыторыя Зельды. Магчыма. Для мяне Зельда гэта апошняя геймплейная гульня, якая засталася ў маім жыцці. Таму што іншыя геймплейныя гульні, якія базуюцца на геймплеі, як Elden Ring, напрыклад. Я патраціў 70 еўра на Elden Ring, і я яго не прайшоў, я яго закінуў і ўвогуле не включаю, таму што мне просто не цікава. Ввогуле не цікава. І я наеўся ўсімі соус-лайкамі, соус-борнамі, і зараз мне здаецца, што новую гульню ад Міядзакі я набываць не буду. І, просто не тое, каб расчаравала, таму што там лор годны і ўсё такое. Прыелася. Так, просто сама па сябе геймплейная механіка, яна да мяне вельмі прыелася, і я зараз нічога не хачу. Я нават не ведаю, чаго мне зараз чакаць. У мяне зараз няма ніякага такога шорт-лісту з гульнёй, якую без такі вось яе я вельмі чакаю. Вініл сабе змест гэтага набываю. Я зараз чакаю больш, калі выйдзе саундтрек. Слухай, ёсць дадатак да... Фантом Ліберці? Так, да кіберпанка. Вось яго я чакаю. У гэтым годзе. Яны абяшчалі, але ведаючы CD Projekt Red, яны гэта выпусцяць недзе ў снежні. Слухай, яны гэта могуць выпусціць у снежні, ўсё будзе вельмі дрэнна, і праз месяца 3 яны ўсё гэта дапіляць і будзе ўсё добра. Я спадзяюся, што яны не прыгнуць у тое ж лайно, якое было. Вось, дарэчы, да гэтага ты бачыў... Але, слухай, усе ведьмары, усе кожны раз аднолькава пачынаюцца. Ты бачыў навіну пра тое, што да No Man's Sky выйшла чарговае абнаўленне бескаштоўнае, якое там дадае іншы свет і так далее. Яны просто сваю карму хочуць пачысціць. Так яны уже пачысцілі, уже ўсе забылі. Яны уже усе гульцы забылі пра тое, што No Man's Sky калісьці быў лайном. Зараз у No Man's Sky просто, каб пагуляць у кожную механіку, цябе трэба гадзін 200 ці 300. Жыццё. Ну так. Ну слухай, яна ж стаіць, калі не памыляюсь, яна стаіць у музеі самых дзярмовых такіх, связаных з сучасным часам. Вось, типа там Windows Vista, мне здаецца, стаяла там, No Man's Sky і яшчэ нешта было. Вось, типа, самае дрэннае тое, што выходзіла, я такі, No Man's Sky. Яшчэ і Star Conflict выходзіць. Ой. Star Citizen? Star Citizen. Не выходзі. Ён ніколі не выйдзе. Ну, ён жа мусіць хутка. Не, пачакай, ад Bethesda. Star... Слухай, гэта я забыл, так. Starfield. Starfield, так. Але там геймпас, там уже можна. Так, я вось 100%. Заради гэта я паспрабую яе 100%, але толькі ў геймпасе. Калі гэта будзе Skyrim у космосе, я такі, няма праблем. Калі гэта будзе Skyrim у космосе, я не буду гэта гуляць. Табе не падабаецца Skyrim? Не, ты задзіўбаў мяне Skyrim, ведаеш? Я не магу просто столькі гуляць у Skyrim. Я яго ўжо колькі, я яго набываў на Xbox 360, на PC, на Switch. Зараз я яго толькі не набываў, таму што ён ёсць у геймпасе. Але я зараз у яго не гуляю. Для мяне было больш добра, калі б яны выпусцілі Oblivion у космосе, а не Skyrim. У тебя со Скайрымом нейкі такі стокгольмскі синдром. Так, 100%. Я яго ненавіджу, але я набуду на ўсе пляцоўкі яго.
Таму што інакш кто Говард будзе злавацца. Ён прыйдзе да цябе ўва сне такі купі Skyrim. Слухай, тут у Disney пачаліся масавыя скарачэнні, яны скарацілі 7000 супрацоўнікаў, яшчэ яны ліквідавалі свой падпадзел, дзе яны працавалі над метасусветам. Памятаеце, былі метасусветы? Вось я калі гэту навіну ўбачыў, я такі метасусвет Disney. Так, яны спрабавалі. Ну і не слухаю, і же шмат сусветаў, там у іх жа ёсць цалкам Marvel, які, ну, просто дупа, які агромны. Так. У Disney ёсць Lucasfilms і Star Wars. Это просто велізарны пацук, які ўсё хавае. Ну так. Але, ну, вось, ты памятаеш вось што-небудзь з апошняга діснеевскага, каб было цікава? Моана? Кого? Моана. Моана? Да, вось яна была... Нічога сабе ты успомніў. Так, я памятаю, я на тэлеке працаваў і глядзеў яе на працоўным кампутары. Таму што мне была дзяўчына яго показала, і я такі, добра. Працягваецца рэцэсія. Вось гэта цікава, я слухаў наш там 12 ці 13 выпуск, і мы там пачалі казаць пра тое, што пачынаецца рэцэсія, гэта надоўга. Вось, і ўсё яшчэ вось зараз у нас 36 выпуск, і ўсё яшчэ гэтай рэцэсіі ідзе, усё яшчэ скарачаюць працоўнікаў, усё яшчэ закрываюць вялікія падпадзелы, і яны скарацілі же кіраўніка падпадзела Hulu, на якім выходзе там сонечныя супрацьлегласці тыя ж самыя. Но на Hulu зараз шмат чаго выходзе, і Hulu гэта такі Disney для дарослай аўдыторыі. Хулі. Мабыць і так. Больш цікава тое, што яны калі зачынялі свой падпадзел метасусвету, яны сказалі, што карыстачы не разумеюць, што такое метасусвет. Яны не могуць яго знайсці. Так, а мне цікава, самі Disney яны разумеюцца тым, што такое метасусвет, таму што мне здаецца, яны таксама ніхто не разумее, і вось на гэтым фоне Марк Цукерберг, які перайменаваў сваю кампанію Мета. Я дадаў ногі! Так. Ну, гэта ўсё. Здаецца, мета застанецца метай, але таксама зачыніць свой метасусвет. Слухай, навошта адчыняць нейкія метасусветы, калі ёсць VR-чат. Так. Ну, ўжо навошта яшчэ нешта? Цалкам гатовы метасусвет, які ты можаш зайсці, пазаліпаць. Падтрымка сервером, мне здаецца, лепей, чым у таго ж ты же меты. Ну так. І у VR-чата же шмат зараз карыстачоў, якія, ну, вось цалкам фанаты, якія набываюць сабе вось гэты фуловыя кастумы. Так. Для таго, каб адчуваць дакрананне іншага карыстача. Стасункі на расстаянні становяцца ўсё цікавей. Цікавей. Вось так. Ты сёння закідываў гэты відос, дзе падбросы завал мастурбатор прыгнуў. Вось. Адзін хлопец яшчэ зрабіў сабе пробку, ну, усім зразумела, і падлучыў яе да Dark Souls'а. І кожны раз, калі ён... Каб цябе трахала. Кожны раз, когда яго нехта б'е, яна пачынае вібрыраваць. Клініка серыял атрымае працяг у відзе фільму. І гэта вельмі годна. Вельмі годна, але я спадзяюся, што ён не будзе як 9 сезон клінікі. Не, таму што 9 сезон здымалі іншыя людзі, а гэты фільм будуць здымаць тыя, хто займаўся над першымі 8 сезонамі. Я да сіх чакаю моманту, калі я забуду сюжэт клінікі. Каб я зноў паглядзець. Бо я пераглядаў разоў 7, мне падаецца. Я, мабыць, і болей. Як і сустрэць вашу маму. Я таксама вельмі фанат. Хто не глядзеў, чаму вы не глядзіце? Але толькі да 8 сезона. У 9 нават не ўключайце. Так, просто забудьце пра тое, што... Гэта як ведаеш мем, дзе мужик в самалёце сидзіць, тут нейкая пачвара за акном, ён такі... У сям'і тут 9 сезон. Цікава тое, што яны вырашылі здымаць гэта, таму што яны зараз яны да сіх усе камунікуюць паміж сабой. Так.
і гэта неверагодна. Я памятаю, у якімсьці серыяле, я зараз не вспомню назву, был момант, там здымаўся Зак Браф, які згуляў ролю Джейді, і у якісьці момант там просто з'явіліся усе акторы клінікі ў адным памяшканні, і яны такія, нешта гэта нагадвае. Так. Бачу гэта. Так, я гэта бачу. Ну, слухай, Зак з Дональдам, ён вельмі добра камунікуе, яны там амаль што не лепшыя сябры. Ось, як там было? Белы і чорны мішка. Так. Цікава, яны пасябравалі на здымачнай пляцоўкі, ці яны пасябравалі дагэтуль? А вось, слухай, я нават не ведаю аб гэтым. Я вельмі чакаю, я гэта буду глядзець, і 100%. Я спадзяюся, што гэта яшчэ і перакладуць на беларускую мову, і я паглядзеў гэта... Хто бы там мог бы зрабіць? Да. Вожык, кавярня, а не бел, хто-небудзь, калі ласка. Ну, слухай, я вельмі чакаю, каб зноў з'явіўся Джон Крыстофер у ролі галоўнага врача. Так. Ён цудоўны просто. На жаль, некаторыя акторы памерлі, і ты, які гуляў адваката. Не памятаю, як яго клічуць. Сэм Ллойд. Вось, ён памер ад раку, на жаль. Таксама неверагодны актор, які вось попаданне ў ролю 100% из 100, як і з уборшчыкам, напрыклад. Так. Які ты ведаў, што ў клінікі, калі здымалі уборшчыка, у яго ніколі не было тэксту напісанага. У яго уся роля гэта чыста імправізацыя. Ну, слухай, ён вельмі добра імправізуе. Так. Ён так міла лёг. Слухай, вельмі чакаю, вельмі хочу паглядзець, што атрымаецца. І мне здаецца, я хутка заб'ю і просто зноў перагляджу клініку. Мне таксама гэта здаецца, слова буду перасказваць яго. Калі памятаеш, як мы Мулан глядзелі? Ой, слухайце, ніколі, вось калі вы будете сядзець з Лёшай, ніколі не прапануйце яму паглядзець Мулан. Ён яго ведае слова ў слова. Гэта вар'яцтва, з ім немагчыма глядзець. Ты просто глядзіш, ты ўжо нічога не памятаеш, ён табе ўвесь сюжэт слова ў слова ідзе далей, просто па дыялогу персанажу. Ён нават агучвае іх арыгіналы. То так. Просто у мяне Мулан была на касеце, і гэта адзін з самых улюблёных мультыкаў, які быў у мяне з братам. Мне быў цыпленак цыпа. Сур'ёзна. І ўсё, я просто яго вывучыў наізусть. Не, а я ўвесь час чамусьці асацыяваў сябе з цыпленкам. Вырос петухом. Ну, бывае. Так, жизнь яна такая. Што, давай да наступнай навіны. 300 мільёнаў чалавек рызыкуюць страціць працу у выніку развіцця розных нейрасетак. Штучнага інтэлекту. І гэта вельмі цікава, таму што там же была навіна пра тое, што Ілон Маск, возняк, яны ж падпісалі, там зашмат людзей было, якія падпісалі ліст пра тое, што трэба забараніць развіцця нейрасетак вышэй ChatGPT-4 на паўгады, каб вырабатыць стратэгію, як іх абмежаваць, таму што яны баяцца таго, што з'явіцца Skynet. Мне падабаецца тое, што ў нас недзе ў каментарах напісалі аб тым, што вось яны баяцца за свае грошы. Та яны не за грошы баяцца, мне падаецца. Грошы ў іх столькі, што... Так, і мне здаецца, не хутка ChatGPT зможа замяніць Ілона Маска, таму што, я не ведаю, гэта трэба вельмі дрэнна абучыць штучны інтэлект, каб ён такой херню тварыў, як Ілон Маск. Ну так, трэба яго навучаць па твітах Ілона Маска просто. Ты бачыў, што ён з твітарам зрабіў, яны ж там Dogecoin поставілі, і я выпаў просто з гэтага. Але курс Dogecoin пасля гэтага долбануўся на 16% уніз. Ну слухай, я ось зараз цікава, што ў мяне... Всё, яны павернулі, зараз птушка. Окей. Яны. Так. Гэта быў дзіўны мув. Я разумею, калі б яны гэта зрабілі на першага красавіка. Вось просто, ведаеш, як жарт такі, ха-ха-хі, вось вам трымайце, але так,
пакуль нейрасеткі гэта добрая тэма, якая дапамагае табе працаваць. Трэба вучыцца працаваць ёю. Таму што вось я як навучыўся працаваць з ChatGPT, гэта просто палепшае ўзровень якаснага контенту, калі ты бярэш нейкую нататку там на ангельскай мове, напрыклад. І я просто раблю праз ChatGPT rewrite для першага гікаўскага і пасля гэтага просто перакладаю гэта на беларускую мову. Вельмі добра. Слухай, я на першага красавіка праз ChatGPT напісаў нататку. Да? Так. Праз ChatGPT? Не, ну ты не бачыў, там такі тэкст быў у першым гікаўскім. Аб тым, што нейкая студыя аб'ядналася з кампаніяй, якая вырабляе касметыку, жаночую, там мужчынскую, і робіць на яе аснове гульню. І там типа механікі звязаныя з касметыкай, ўсё гэтае лайно. Так гэта Guild Wars. Прабачце, як гэта клічуць у народзе Fashion Wars. Так. Ось, я такі, цудоўна. Але ну я пасядзеў, мне здаецца, хвілін 5 з гэтым всім. Я вельмі так не запарыўся. Добра. Смешненька атрымалася. А з нейрасеткамі так, трэба вучыцца працаваць. Трэба вучыцца неяк уключаць іх у свой быт, каб в один момант да цябе прыйшоў Skynet і не сказаў, што вось ты ў мяне пытаў, колькі сярэдні струк па Амерыцы. За такія тупыя пытанні я цябе заб'ю. Я вельмі задаволены тым, як развіваюцца нейрасеткі. Ну так, асабіста нейрасеткі, якія малююць. Midjourney зараз яна вельмі добра, але цікавы факт аб тым, што ніяк нельга намаляваць Сі Цзіньпіня. Так, і зараз забаранілі маляваць Пуціна яшчэ. Бясплатна забаранілі ўвогуле маляваць. Ну так, таму трэба там набываць падпіску. Але я камунікаваў з некаторымі мастакамі, якія зараз працуюць у Гімдзеве, і яны выкарыстоўваюць нейрасеткі як проста як працу нейкага канцэпта, і яны просто робяць там некалькі дзесяткаў канцэптаў, а потым сядзяцца маляваць па гэтым канцэптам нешта больш зразумелае. То бок у нас вось праца канцэпт артыста, яна просто отваливаецца. Ну, здаецца, што на 100% яна не отвалится, гэта просто эволюцыянуе у нешта больш. Чалавека складана замяніць. Так, так. У такіх атраслях. А так, чаму і не. Я бачу недзе навіны аб тым, што не навіна, а ўвогуле такі маленькі лайфхак для тых, хто малюе Midjourney і не можа сфармуліраваць запыт. Можна ўзяць, закінуць правілы, якія патрабуе Midjourney у ChatGPT, каб ён іх праўчыў, і там уже ў ChatGPT сказаць, ствары мне запыт да гэтай нейрасеткі, каб я намаляваў то-то. Яна табе дакладна выкладае ўвесь гэты запыт, ты яе перакідваеш у Midjourney, і там прям цуд выходзіць. Да? Так. Цікава. Да, увогуле, напрыклад, калі ChatGPT зараз ведуць платную падпіску, я падпішуся, калі яны дададуць нейкія плюшкі да гэтага, і я цалкам згодны, таму што ён мне дапамагае працаваць, ён мне дапамагае быць больш якасным аўтарам, і гэта не азначае, што я пішу ўсё праз ChatGPT, там, напрыклад, я калі пісаў першыя наратыўныя, мне там увогуле там напісаць 20 сторонак тэксту не складана, калі трэба гэта ўсё. Наш новы наратыўны праект, які я пішу, я яго пішу з дапамогай ChatGPT, напрыклад, калі цябе трэба напісаць нейкую тэму з там, напрыклад, апісанне нейкага памяшкання. Гэта можна 100% даць ChatGPT, таму што ты даеш некаторыя ўводныя і забіраеш гатовы тэкст, які ты рэдактуеш крыху, і вось у цябе ёсць апісанне памяшкання. В дыялогі ён пакуль піша кепска, таму што ён іх піша як вторакласнік. Вось так. Ён нават калі я браў запыт, я такі сфармуліруй мне нейкія здольнасці персонажаў гульні. Ён такі, адна можа рэнтгенам глядзець, а другі лятае. Я такі, мне трэба нешта цікавейшае. Так. Я такі, ён летае пад вадой. Я таксама так умею. Летаць пад вадой? Так. Цудоўна. А я, дарэчы, не. Так што для мяне гэта суперздольнасць. А ты плаваць не умееш? Не.
Я вырос на Днепры, але не умею плаваць. А што ты ў ім рабіў, просто пляскаўся? Слухай, заходзіў у жабнік. Все зразумела. Я нават добра, струк Не, распавядай. Я памятаю аднойчы, мы нешта плавалі з сябрам у гэтых колах надувных. Ён мне просто толкнуў, я перавярнуўся і паплыў цалкам. Пайшоў па дну нагамі. Я нават некалькі крокаў на сушы зрабіў на руках. А ты такі намацаваны? Так. Гэта колькі мне тады было? Гадоў 8, мне здаецца. І ўжо быў такім прапампованым хлопцам. У мяне ж бацька пампуецца. Ну так, я памятаю, што вы там, у вас сям'я культурыстаў. Ага. Слухай, тут Microsoft працуе над модульнай Windows з гнуткімі наладамі. Якая тэма ўвогуле і з хуткімі абнаўленнямі? Яны ўзялі логіку Linux. Калі ты на этапе усталявання сістэмы, ты выбіраеш, што табе ад гэтай сістэмы патрэбна. Напрыклад, ты усталёўваеш яе на домашні кампутер вялікі. Яно ж заўсёды было. Не. Там, напрыклад, ты не мог драйвера для тачпада. Яны ідуць аўтаматычна ў Windows. Каб не захламляць, ты можаш просто зняць галачку і гэтыя драйвера не усталююцца. Я памятаю, я колькі усталёўваў сабе Windows, там заўсёды было выберць тып сістэмы, типа домашняя, працоўная і так далей. Не, гэта не тое. Потым ідзе, якія драйвера трэба усталёўваць, якія не трэба, ўсё гэта. Ну не, там на ўзроўні падтрымкі ядра Windows яны адключаюць некаторыя рэчы. І ў цябе гэта памяшае вагу тваёй сістэмы, гэта па-першае. Па-другое, гэта яе вельмі разгружае, таму што ў цябе няма рознага мусара, які зараз існуе ў Windows. Там, напрыклад, зараз же Windows гэта вельмі унікальная сістэма, таму што ты зараз на Windows 11 можаш узяць і запусціць праграму з Windows 98. І ні ў адной сістэмы такой падтрымкі няма. Шо ты, MacBook, стаіш тут? Так. І вось, гэта вельмі незвычайная тэма, таму што ты, напрыклад, можаш, калі табе гэта не трэба, адключыць падтрымку прылад з Windows 98, з Windows XP і так далее. Каб не нагружаць сістэму. Так. І калі табе гэта ўвогуле не трэба, а мне гэта ўвогуле не трэба, тому што ў мяне няма Windows. Вось, цікавы момант, і гэта першае, што робіць Microsoft за вельмі доўгі час з Windows нешта новае. Гэта не проста развіццё папярэдняй Windows, а гэта нешта цалкам новае, і гэта можа, ведаеш, што наконец-таки можна усталяваць Windows на не вельмі моцны кампутер, выбрацца да яе там. Цябе трэба толькі сёрфіць інтэрнэт і пісаць тэксты. Іншага табе ўвогуле не трэба. І праз гэта ты можаш сабе зрабіць гібкую сістэму, у якой ты просто усталюш усе нужныя табе налады і будзеш атрымліваць абнаўленні толькі на гэтыя тэмы і больш ні на чога. Гэта зручна тым, хто карыстаецца. Так, і тым, каму там для працы, тым же самым, не ведаю, відэамейкерам, можа якім-небудзь майстакам. Можа, яно і патрэбна, каб вельмі не нагружаць сістэму, каб яно ўсё працавала больш-менш стабільна. Я не магу сабе уявіць, што для якіх рэчэй мне будзе патрэбна Windows. Таму што я не займаюся распрацоўкай, я не займаюся там чымсьці, для чаго мне патрэбна Windows. Усе графічныя тэмы я раблю ці на iPad, ці на MacBook. Тэксты пісаць там не абавязкова трэба нейкая сістэма, можна іх пісаць вось як Джош Мартин, напрыклад. На бумагі. Джош Мартин піша пад досам гэтыя тэксты. Да сіх. Ён да сіх там карыстаецца, я не ведаю, ці карыстаецца ён Vim-ом. У Dwarf Fortress. То так. Дарэчы, я пагуляў, я вось усё хачу хаціцца. Я не ведаю, старую ці не ў старую, я ніколі не гуляў новая версія. Так, там з прапампованай графікай і так далей. Просто я ніколі не гуляў у Dwarf. Як прапампованай? Так. Просто з графікай. Па ўзроўню, пры параўнанні з прадапошняй версіяй, там графіка яна ўвогуле ёсць. Таму што калі што, там Dwarf Fortress пачыналася, і цифры былі змест графікі, і усім было добра гуляць у гэта.
у якісьці момант. Ну слухай, там вельмі добры рандом падзей, вельмі добры. Нешта ось мне з апошняга такога прыходзіць нападобе гэта Rimworld, магчыма. Не, Факторыя, не. Факторыя гэта тое. Ну, ось такі Rimworld і ўсё. Ад гульнь да гульнь E3 2023 афіцыйна не будзе. Вось, таму што яны разаслалі лісты з інфармацыяй партнёрам аб тым, што так і так, прабачце, нічога не адбудзецца. А чаму нічога не адбудзецца? Таму што шмат якія буйныя кампаніі, яны адмовілись, ну, яны не змаглі прыехаць. Не толькі не змаглі, а там розныя Sony, Microsoft, ну, так. І іншыя кампаніі, яны робяць свае выставы і свае імпрэзы. І яны ўжо шмат часу не ходзяць на розныя E3. Тая ж Nintendo ўжо некалькі год прэзентуе Nintendo Direct. Да, свайго Nintendo Direct, і у E3 адпадае просто такая тэма. Плюс, калі пачаўся каронавірус, усе зразумелі, што так жа сама больш танна можна рабіць нейкія імпрэзы ў інтэрнэце, просто зладзіць стрым, на гэты стрым запусціць заранее запісанае нейкае відэа і распавесці пра свае гульні і прэзентаваць. Вось зараз StarCon ідзе па Star Wars'у. Так. І мне вот я не разумею, навошта ён ідзе, таму што яны ўсё роўна робяць усе свае прэзентацыі праз інтэрнэт. А косплеерам куды ісці? Ну так, толькі вось праз гэта. Я ніяк не сумую, потому што E3 скасавалі, таму што калі мы запосцілі гэтую навіну ў першай гікаўскі, людзі Ой, слухай, там такі дзіўны каментар быў о тым, што вось Microsoft сайшла легенда. Не, там быў камент аб тым, што Microsoft нічога на гэты раз не атрымае. Такая, а E3 гэта ж не толькі Microsoft. Так. Там усе кампаніі, ну гэта, каб вы разумелі, E3 гэта просто такая кааліцыя некалькіх распрацоўшчыкаў, буйных распрацоўшчыкаў, якія робяць гэтую імпрэзу. Вось, і ўсё. Гэта не тое, што усе деньги з E3 уйдуць толькі Microsoft ці яшчэ каму-небудзь. Пачалі пісаць пра тое, што сайшла легенда, але я не разумею, якая легенда сайшла, таму што ну, нічога такога у E3 я ніколі не бачыў. Гэта было цікава толькі з таго моманту, што там было нейкія, ведаеш, сараўнаванні кампаній, хто лепш выступіць і так далее, і так далее. Але сачы за гэтым. І гэта так дзіўна зараз. Я ніколі не глядзеў прэзентацыі E3, я адчыняў нейкі карысны для мяне рэсурс і чытаў просто скарочаную нататку пра тое, што звычайна я адчыняў ці Bloomberg Tech, ці The Verge, і яны заўсёды рабілі выжымкі, там просто по аднаму сказу на кожную гульню плюс трейлер. І мне было адразу ўсё зразумела. Ну, слухай, E3, мне здаецца, яны ў большасці не на гэта разрахованы. Гэта ж такі, ведаеш, вялікі кірмаш. Ось там, дзе ты меч прыкупіш, сябе прарэкламуеш, калі ты там чымсьці займаешься. Там білет набыць, гэта таксама вельмі шмат грошай, бо там прахадзімасць у іх вельмі вялікая была. Яны яшчэ і некалькі дзён на гэта ўсё робяць. Вось. І мне здаецца, што на дадзены момант, гэта зноў-такі выключна маё меркаванне, усе гэтыя выставы, ну яны не патрэбныя. І я у апошнія моманты вельмі мала сачу за тым, што вось гэтая кампанія выпусціла трэйлер на гэтую гульню. А ты глядзіш такі, ну так, прыгожа, а потым выходзіць гульня, і там такое лайно. Ну так. Той же самы з апошняга прэм'ера гэта Forspoken. Так, які цалкам мне здаецца, там на рэкламу яны больш сродкаў страцілі, чым на саму гульню. Ну і ў той жа момант, калі выйшаў Forspoken, выйшаў Hi-Fi Rush, які ввогуле нідзе не было рэкламы, яго просто показалі на Microsoft, я не памятаю. На якойсьці імпрэзе. Microsoft Direct, хай будзе ён. Вось, я дакладна не памятаю назву. Ось, яго просто показалі, што вось ёсць такая гульня, і ў гэты жа дзень яе выпусцілі. Яна ўзорвала просто. Вось, я такі, вось, гэта добра. Гэта цудоўна. У якісьці момант яна стала самай спамповаемай гульнёй у геймпасе. І для мяне зараз усе гэтыя імпрэзы, ну яны маюць вельмі мала сэнсу, потому што вось у кожнай кампаніі ёсць свая нейкая імпрэза, яны такія, вось вам трэйлер гэтага, всё. Всем до побачення. Nintendo Direct, вообще, вельмі цудоўна. 20 хвілін і ўсё.
Так, і мне гэта заўсёды падабалася. Вось, дарэчы, Nintendo Direct я гляджу. Ну, слухай, Nintendo, таму што ты фанат Nintendo. Ну так. Ну, мне здаецца, і также людзі сачаць за і Sony, і за Microsoft, і гэтак далей, і гэтак далей. Вось. І па мне зараз, ну, гэта вот толькі марнаванне сродкаў. Яно акупаецца, зразумела, ну. Слухай, тут выйшлі афіцыйныя адзнакі для мультфільма па Супер Марыо. Я ўсё ж такі лішу гэта больш мультфільмам, чым фільмам. Ну, я б не сказаў, што гэта фільм. Цікава, што яны вельмі разняцца, таму што калі мы глядзім на адзнакі карыстачоў, то яны добрыя, там 80, 85, 87%, а калі мы глядзім на адзнакі крытыкаў, яны па 50, па 60 і кажуць... Не, слухай, крытыкі былі ў захапленні, яны там усім понравилось. Ну, некаторыя, але на Rotten Tomatoes, напрыклад, ад крытыкаў зараз 51%. Не, цікава, я нават зараз на Rotten Tomatoes пайду. Марио, 54. Ну вось, я про то і кажу. О, але адзнакі ад карыстачэй больш добрыя. Таму здаецца, што гэта такі фан-сервісны мультфільм пра тое, што для фанатаў Nintendo, старых, маладых і ўсіх іншых, гэта, мне здаецца, што гэта як з зорнымі войнамі, дзе проста да халеры фан-сервісу, тое ж самае будзе і там. Ну, слухай. Ну, вось 54% ад крытыкаў з 174 одгукаў і карыстачы 2500 плюс, 96%. Ну, зразумела, што Nintendo гэта робіць для фанатаў. Ну, вядома, 100%. Так, гэта нават абмяркоўваць няма. Але зроблена, ну, яно добра. Я, як пасля Mario Odyssey, я паглядзеў гэты трейлер, я такі, я хочу гэта паглядзець. Я таксама мне цікава гэта. Так. І не магу сябе назваць вялікім фанатам Mario, але вось ты же Mario Odyssey, Super Mario 3D World, Bowser Fury, мне вельмі спадабаліся, просто вельмі. І яны мне показалі то, што платформеры, яны мала таго, што жывыя, яны могуць быць вельмі цікавымі, таму што у Mario Odyssey я нагуляў, мне здаецца, пад 100 гадзін, і я, здаецца, пасля гэтага запісу я просто у цябе возьму картридж і перапрайду яго з вялікім задавальненнем. Я калі набыў Nintendo, ты мне казаў то, што набыць сабе Mario Odyssey, а я ж лічу увесь час, што Mario гэта дасіх той самы Mario, які Super Mario з маёй старенькай Dendy Sega Mega Drive 16 32 64 біта. Вось, набытай на кірмаше за 20 тысяч ці 50, не памятаю. Вось, ну, што гэта дасіх той самы Марио, а я калі яго ўключу, я такі, вау. Так можна. Мне ў ім вельмі спадабаўся саунд-дызайн, вельмі. Так. Таму што там ёсць такая прыкольная тэма, што усе гукі, якія ёсць, увесь звукавы дызайн, ён проста падганяецца пад ты трек, што ў цябе зараз гуляе ў Mario. То бок там яно пічыцца, гэта ўсё прыкольна. І вось гэта ты проста як чалавек, які нешта разумее ў музыкі, ты ўключаеш навушнікі, і ў навушніках ты адчуваеш, што а яно пападае. Так. Вось, і гэта цалкам неверагодна. Я спадзяюся, што ў фільме яны так же сама папрацавалі над гукам максімальна. Так, гэта я чакаю. Слухай, гэта і набываць за 70 евро не трэба. Так што гэта можна і пачакаць. Так. Ну, я нават сястрэ даваў, мне сястрэ на той момант было 12 гадоў. Яна прям села, яна гуляла без перапынку. Маленькая інфармацыя ад Sony, што, ну не ад самой Sony, а ад Хендерсона, так. Аб тым, што Sony, магчыма, працуе над партатыўнай PlayStation. Толькі гэта не тая PSP, пра якую вы адразу падумалі, таму што яно будзе працаваць з вашай PS5, і то бок гэта будзе проста трансляцыя экрану, то бок вы падлучыце, ну як гэта Remote Play звычайна, ён праз мабілы зараз працуе, праз кампутары, ты проста падлучаешся да сваёй плойкі, дастаеш кантролер і гуляеш. Па слівам гэта выглядае так, гэта выглядае як кантролер PS5, зараз, толькі туды дадалі 8-цалявы LCD экран.
Хочаш сказаць, што яны схадзілі да экзібіта з кантролерам? Мабыць і так. Вельмі, на жаль, таму што мне падабалася, у мяне ў Беларусі засталася PSP, у мяне ў Беларусі засталася PS Vita, я гэта ўсё набываў, я ў гэта ва ўсё гуляў, я быў з тых шчаслівых дзяцей, у якіх была PSP, і я ў школе гуляў, але ў мяне, дарэчы, ніколі не было геймбоя. І у мяне мой першы геймбой з'явіўся, калі мне было 20 год ці колькі. Я яго набыў ад таго, што я хачу сабе геймбой. Я ўжо сталы хлопец, мне трэба геймбой. Ну, вядома, што набываць я яго не буду, калі гэта не паўнавартасная кансоль. Ну, так. Але я вялікі фанат розных партатывак ад Sony. Просто розных партатывак, не толькі ад Sony, таму што у мяне там ёсць Nvidia Shield, напрыклад, першага пакалення. Калі ты памятаеш, што гэта такое, я на яе перапраходзіў Half-Life, і было цалкам неверагодна. А зараз, ну, нешта... І я просто не ведаю, пад каго разрыхоўваць гэтую кансоль, таму што, ну, просто, ну, толькі пад тых, хто владзее PS5, здаецца. Але... Мне здаецца, што яны не будуць рабіць, каб яна прям з прывязкай. Тыя, хто у каго зараз ёсць PS5, яны праз Remote Play, праз iPad ці праз iPhone падлучаюцца, бяруць кантролер у рукі і гуляюць. Гэта будзе вельмі дзіўны муў з боку Sony, калі яны зробяць гэта проста як дадатковы экран сабе. Таму што ты уяві, ты мусіш вытраціць колькі там 600 евро, пятая плойка каштуе. І гэта будзе каштаваць, ну яна не будзе каштаваць таней за Nintendo Switch. У любым разе, бо гэта, ну, гэта ж Nintendo. Ой. По Фрейду. Так, гэта ж Sony, ну, у іх про-кантролер каштуе 200 там з гыкам, а па якасці ён хужэйшы за Xbox-овскі кантролер. Вось, і гэта вельмі дзіўна будзе, і хутчэй за ўсё гэта будзе як асабістая кансоль, але з эксклюзівамі Sony, магчыма. Я не ведаю, мне гэта так не цікава. Слівы кажуць пра тое, што вось гэты Q-Lite, гэта яго зараз такая кодавая назва, ён будзе толькі пра тое, што мы праз Remote Play гуляем, што гэта не ну там не паўнавартасная кансоль, там, напрыклад, мабыць, у ёй будзе 5G, ты просто усталёўваеш сім-карту і з любога месца можаш падлучыцца да сваёй PS5. Але для тых, хто не з'яўляецца уладальнікам PS5, ім што рабіць? Набываць сабе ці Switch, ці... Ну, калі ты хочаш эксклюзівы Sony. Набываць сабе PlayStation. Ну, то так. Толькі так. Ці набываць Switch, прашываць яго і гуляць праз Remote Play, таму што на Switch можна вельмі лёгка накаціць Android, і на Androidзе можна вельмі лёгка пагуляць у гульні з PS5. То так. Калі ў цябе ёсць PS5, вядома. Microsoft дадала падтрымку чат-бота Bing у дадатак клавіатуры SwiftKey для Android. Пакуль што для Android здаецца, што і да iOS дададуць. Выглядае на практыке гэта так. Вы, напрыклад, пішаце якое-небудзь: «Ах ты, гніда, вярні мне грошы». І пасля гэтага ты можаш звярнуцца да... Якую ты актуалку выдаў. Так. І пасля гэтага ты можаш звярнуцца да ChatGPT, які перапіша твой тэкст: «Паважаны карыстальнік, калі ласка, пералічце мне грошы на гэты рахунак». Вось. Таксама ёсць магчымасць націснуць кнопку «Чат», адчыняецца стандартны інтэрфейс Бінга, дзе карыстач можа мець дыялог з чат-ботом. І ты робіш выгляд, што ты не адзін. Ну так. Ты можаш неяк... Што ў цябе ёсць сябры і пачынаеш размаўляць з чатам. Можаш неяк пакамунікаваць з гэтым усім. Пачынаеш дикпікі чату скідваць. Такім добра. Ён такі адказнюцца. Стасункі ўсе. Не карыстаюся SwiftKey, карыстаюся зараз двумя клавіатурамі для айфона. Гэта гугловская клавіатура і клавіатура з лацінкай, якая так і клічыцца лацінка. Нехта з твітарскіх яе распрацаваў. Мне вельмі падабаецца, што ў яе ёсць проста лацінка. Так, не, там просто ёсць слоўнік лацінскі. І ты, калі там пішаш прывітанне, ён адразу можа выправіць твою памылку, калі там апечатаўся. Вось.
пакуль у свістке не дададуць беларускую лацінку, карыстацца не буду. Ну, дадала і дадала. Дзякуй за тое, што паслухалі 36 раз, першы гікаўскі. Таксама хацім вам нагадаць, што нам можна заставіцца знакі. Заставіць грошкі. Заставіць грошыкі, калі ласка, не саромемся гэта ўсё рабіць. Даже калі вы не можете заставіць нам грошыкаў, паставьте нам адзнаку на падкаст-пляцоўках, паставьте лайк відэо на ютубе, напішыце каментар, гэта нас усё вельмі прасоўвае, таму дзякуй. Дзякуй, пашэрыце, райце сябрам, бацькам, друзям, сабакам. Да пабачэння.